Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Шматтысячнае святкаванне Дня волі 2018 у цэнтры беларускай сталіцы падштурхнула арганізатараў мерапрыемства да таго, каб замахнуцца на яшчэ больш грандыёзнае святкаванне Дня волі 2019 на стадыёне «Дынамо». А вынік парламенцкіх выбараў 2015 года, калі два прадстаўнікі дэмакратычных сіл трапілі ў авальную залю, спакусіла прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці масава рыхтавацца да дзвюх будучых прэзідэнцкай і парламенцкай выбарчых кампаній. Пра тое, што з усяго гэтага можа атрымацца, што гарантавана атрымаецца, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта старшыня партыі «Беларускі народны фронт» Рыгор Кастусёў і кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег. Яшчэ дадам, што абодва гэтыя чалавекі з'яўляюцца заяўнікамі на правядзенне святкавання Дня волі 2019 на стадыёне «Дынамо». Добрый день, шановное спадарство. Добрый день. Добрый день. Спадар Рыгор, давайте до вас як да больш прадстаўнічага такога чалавека і, можна сказаць, асноўнага заяўніка. Ну, это я уже не, так. Мы все ровные, да. Ну, по узросце я ж могу так паважліва до вас звярнуцца. Вот якая на сённяшні дзень сітуацыя наконт атрымання дазволу на стадыён «Дынамо»? Ну, на сённяшні дзень ситуация такая, что прайшло ўжо 25 дзён з дня падачы заяўкі. Хутка ўжо будзе месяц, і праз месяц мы павінны атрымаць выніковае рашэнне Мінскага гарадскога выканаўчага камітэта. То есть праз месяц пасля задачы? Праз месяц з дня падачы, так. Атрымліваецца... Вот до конца тыдня мы павінны атрымаць. До конца тыдня вы павінны атрымаць адказ альбо так, альбо не. Так. Ну, вы ж чалавек такі вопытны не толькі ў палітыцы, але і ў чынавецкіх гульнях ўсё-такі працавалі, былі ў свой час і такім чалавекам з сістэмы. Вы ведаеце ўсе гэтыя чынавецкія гульнічкі. Вот што можна чакаць? Я спадзяюся, што дазвол будзе станоўчы. Ну, каб вы зразумелі, што ў гэтым накірунку праца вядзецца, а, карацей кажучы, мы трымаем руку на пульсе. Ну, трымаць руку на пульсе, это што значыцца? Там перыядычна тэлефанаваць якому-нибудь там намесніку старшыні Мінгарвыканкама ці дырэктару стадыёна «Дынамо», ці там у адміністрацыю прэзідэнта, ці яшчэ там куды? Ну, так ужо высока мы не замахваемся, мы вядзём размовы, калі трэба, на больш нізкім узроўні, але размовы вядзём, імкнёмся, каб это было станоўчае рашэнне, і спадзяванне ў мяне ёсць, што рашэнне станоўчае будзе. Алесь, а у вас спадзяванне такое ёсць? Вот вы як больш такі практычны чалавек. Ну, у нашай краіне ўсё адбываецца нечакана. У тым годзе Дзень волі і дазвол быў проста зваліўся як на галаву. Такая магчымасць святкаваць на оперным тэатры. У гэтым годзе таксама абсалютна нечакана можа быць рэакцыя і дазвол ці не дазвол уладу, таму мы рыхтуемся і да такога адказу, і да адмоўнага адказу. Ну, але, канешне, варта спадзявацца на лепшае, варта спадзявацца на тое, што святкаванне адбудзецца, прынамсі, ну, вось, павінна быць. Ну, я трошку Алеся пераб'ю. Я б не сказаў, што летась мы неспадзявана атрымалі такі дазвол, таму што праца ў гэтым накірунку вялася яшчэ з кастрычніка 17-го года. І эта праца была праведзена вельмі вялікая. Так, я маю на увазе, што дазвол быў дадзены нечакана ў плане, засталося вельмі мала часу. І мала часу на падрыхтоўку. І мы проста ляцелі, мы проста днямі, начамі не спалі, каб падрыхтаваць. У гэтым плане, як і зараз, уже ж, паверце нам, часу мала застаецца. Уже ж сакавік вось хутка, і нават калі зараз дадуць дазвол, нам трэба таксама ў такім вельмі хуткім рэжыме працаваць, каб
добра Ну, святкаваць. але ўжо у нас досвед ёсць. Досвед ёсць, Ужо ёсць досвед, я думаю, што атрымаецца не горш. Конечно. Значит, вы апярэдзілі крыху маё такое пытанне, што спадар Ігор сказаў, што да канца гэтага тыдня чакаем нейкага адказу. Ну, яны могуць сказаць, а можа мы яшчэ тут падумаем, трэба тут нешта удакладніць, цягнецца яшчэ хай сабе на тыдзень, часу застанецца там якіх 2 тыдні. Алесь, вот рэальна ўсё ж таки такое маштабнае мерапрыемства зрабіць за нават, ну, хай за месяц. Ну, той год паказаў, што гэта рэальна, але ў ідэале, конечно, хочацца, каб наступныя дні волі ўжо мы ў кастрычніку мелі адказ, мелі пляцоўку, і ўжо нават у кастрычніку багучвалі музыкаў і план свой. Вось так. Пытанне да вас вот такое больш бюрократычнага плану. Ну, яно адно, але вот хочацца, каб вы так адказалі, з бюрократычнага плану. Скажем, даецца адмоўны адказ, не дай Божа, канешне, але даецца адмоўны адказ з бюрократычнага пункту гледжання. Вот што вы будете рабіць як заяўнік? Ёсць розныя варыянты, і гэтых варыянтаў некалькі, і запасныя, кажуць, аэрадромы ёсць. І ёсць магчымасці... Про запасныя аэрадромы Алесь раскажа, а вы вот такое папяровае. Вот вы атрымалі паперу с адмовай, і што вы робіце? Вот пішаце наступную нейкую паперу, скаргу, ці яшчэ што? Ну, давайте так, таких варыянтаў вельмі шмат, усё распавядаць, это трэба зашмат часу, і ёсць некаторыя такія сакрэтныя рэчы. Таму я скажу так, што ўсё-таки спадзяванні ёсць. Як мы бачым, ужо нават кіраўніцтва стадыёна «Дынама» пачало аддаваць ужо іншыя каментары пасля таго, калі далі дазвол Саладусе. І ўжо нават кіраўніцтва стадыёна «Дынама» кажа, што ну, калі будзе рашэнне гарвыканкама, мы правядзём. Спадар Ігор так вот хитро адказаў, там на сакрэтныя нейкія такія місіі намекнуў. Алесь, але вот з такого практычнага пункту гледжання, таму што не спаць ўсё-таки начамі больш будете вы, чым спадар Ігор, калі давядзецца рабіць. Але вот атрымліваецца дазвол, не дазвол, дакладней, на стадыён «Дынама». Што вот, якія планы арганізацыйныя вот да вас як арганізацыйнага такога менеджера? Варыянтаў у нас можа быць шмат, як сказаў гаспадар Ігор, і нам могуць прапанаваць іншую пляцоўку. Я спадзяюся, што гэта можа быць не горшая пляцоўка. Можа гэта будзе там каля палацу спорту, і мы гатовыя на гэтай пляцоўкі. Гэта як запасны варыянт. Можа нам адмовіць усе пляцоўкі абсалютна, і нам прыйдзецца рабіць імпрэзы ў вялікіх клубах сталіцы. Гэта таксама адзін з варыянтаў, і галоўна, каб свята адбылося, галоўна, каб людзі маглі выбіраць, ці будуць святкаваць дома, ці выйсці на вуліцу, ці пайсці ў клуб. Я думаю, такіх варыянтаў павінна быць шмат, і наогул пляцовак таксама як варыянт можа быць многа. Да, спадар Ігор, нешта хацелі сказаць. Ну, але хочу сказаць, што адназначна, што у нас это будзе супольнае рашэнне. Конечно. І БНФ, і блогераў, і в этом накірунку мы працуем разам, і у нас ёсць узаемаразуменне, і думаю, што рашэнне будзе прынята ў той жа дзень, калі будзе адмоўны адказ. Зараз да вас пытанне вот больш такого палітычнага характару. Пададзена заяўка на 25-го сакавіка. Ну, вы маеце на увазе правацэнтрысцкай кааліцыі, да, вот, ну, то есть яны не супрацьпастаўляюць адно мерапрыемства другому, але вот як палітык, як вы лічыце, вот гэта было памылковае рашэнне іх ці не, вот што каму дапаможа ці перашкодзіць наадварот? Ну, мне, як палітыку, як вы кажаце, нельга каментаваць рашэнне іншай партыі. Я ведаю дакладна, што яны такое пасяджэнне праводзілі яшчэ да падачы нашай заяўкі, дзе праводзілі планаванне мерапрыемстваў па 25 сакавіка. І то, што яны падалі заяўку пасля ўжо нашай заяўкі, ну, это, можа быць, таксама ўхадзіла ў іхныя планы. Я не магу ім прыказаць, я не магу ім указаць, але я лічу, што калі дазволяць і тую мерапрыемства, гэта будзе на плюс. Але яшчэ скажу, што мы гатовы, і мы гатовы далучыць усіх людзей, усе арганізацыі да нашай працы. Мы ўсі гатовы загрузіць работы, і работы многа. Таму, калі ласка, хай далучаюцца і да нас. А мы гатовы далучыцца да іх. Вы паслухалі адказ Кастусёва палітыка, а зараз вот просто Кастусёва чалавека і заяўніка. Вы маеце на увазе, это перашкодзіць ці не перашкодзіць? Да. Ну, я выкажу свое меркаванне як чалавека, што калі удасца правесці наша мерапрыемства на стадыёне «Дынама», то цікаўнасць до мерапрыемства каля опернага тэатра будзе рэзка зменшана.
Можа наадварот людзі падумаюць, ну раз там нармальна адсвяткавалі, зараз і вот сюды Ну, дай бог, я то асабіста пайду і туды, але это маё меркаванне асабіста як чалавека. Алесь, грошы на арганізацыю на правядзенне святкавання збіраюцца праз краўдфандынг. На сённяшні дзень якая сітуацыя, наколькі актыўна, неактыўна людзі скідваюцца? Ну вось на ТЛЦ больш за 8 тысяч уже сабрана, это конкретно одна пляцоўка, але таких пляцовак 7, і хочацца адзначыць, што людзі добра падтрымліваюць гэту кампанію святкавання, але вядома, калі будзе адказ бліжэйшы час пазітыўны ад уладаў, то і людзі адрэагуюць на гэта. Людзям вельмі важна ведаць, на што яны даюць грошы. Вельмі прыемна, што людзі зараз даюць, іх вельмі шмат грошаў, але ситуация поменяется, як толькі ўлады дадуць дазвол, як толькі мы пачуем нейкі адказ ад уладаў, то і рэакцыя народа, рэакцыя ад людзей, ад беларусаў, і не толькі ад беларусаў, я думаю, будзе пазітыўная, і грошаў яшчэ будзе больш, гэта вельмі добра. Спадар Ігор, ну тое, што вот стадыён Дынама, безумоўна, ёсць там нейкая там палітычная памяць. Все-таки калісьці партыя БНФ, там Зенон Станіславович там праводзілі. Это было 16 лютага 1999 года. Да, с одного То есть боку 89-го, выбачайся. 89-го, да, с одного боку вот палітычная памяць, с другого боку вот маладыя хлопцы, якім хочацца зажечь на стадыёне Дынамо, але вот потым, пачытаўшы ўсе гэтыя негатыўныя водгукі на выбор менавіта гэтай пляцоўкі, вы не пашкадавалі, што вот паддаліся на угаворы палітычнай памяці і маладых гэтых вот завадатараў? Ведаеце, я кожны раз адсочваю каментары по мерапрыемствах 25 сакавіка. Кожны год, калі адбываліся раней шэсці або мітынгі, калі нават на Бадагалор хадзілі, кожны год хтосьці выказваў незадавальненне, што вось мітынгі, шэсці, нічога нема новага. У мінулым годзе правялі святочны канцэрт, святочны мітынг, але зноўку ж тыя ж самыя людзі ўжо пісалі ў каментарах, што і гэта кепска. Ведаеце, я на такіх людзей больш уже не звяртаю увагу. Сама проста лежаць на канапе з кампутарам на пузе, так, і пісаць каментары, і казаць, што ён такі ўжо змагар за беларускасць, за дзень незалежнасці, за дзень волі. Ну, на гэтых людзей проста не трэба звяртаць увагі. Рабіць сваю справу, што мы разам з Алесем і робім. Ну, і іншымі нашымі сябрамі. Алесь, пакуль чакаем адказу наконт Дынама, я так разумею, справа па падрыхтоўцы ўсё адно не стаіць на месцы, не сядзіце там на канапе і не чакаеце. Калі браць культурную частку, ужо вядуцца нейкія там перамовы, складаецца ўжо нейкі там шорт-ліст выступоўцаў? Вядуцца і шорт, і лонг, хутчэй за ўсё спачатку лонг-ліст ствараецца. Мы паглядзелі на мінулае наша святкаванне і вырашылі, што ў гэтым годзе канцэпцыя будзе крыху іншая, не будзе там десятак гуртоў, будзе менш выканаўцаў, менш артыстаў, але яны будуць моцныя, каб людзі прыйшлі адсвяткаваць, а не думаць, так, вось зараз будзе наступны гурт, зараз наступны, і ў нейкі момант раз падыдзе міліцыя, скажа, спыняйце, як у тым годзе мы ляцелі, каб хутка скончыць, каб усе паспелі выступіць. Лепш менш гуртоў, лепш менш артыстаў, але каб яны паказалі сваю моц, і людзі ідуць на святкаванне, але не на канкрэтных артыстаў. Называць пакуль нікога не будзеце? Не, пакуль не магу сказаць. Зразумела. Ну, спадзяемся, што ўсё ж такі дазвол будзе і свята адбудзецца. Менавіта на стадыёне Дынамо. Так. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што у нас у гасцях старшыня партыі Беларускі народны фронт Рыгор Кастусёў і кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег, заяўнікі Дня волі 2019. Вернемся праз хвіліну, але ў скарочаным складзе. Алесю трэба бегчы па справах. Богатыми мы скрывжаны.
Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Мінску на заводзе «Інтэграл» абрынулася частка будынка, які акурат цяпер дэмантуюць. Пры здарэнні загінулі 2 чалавекі паводле апошніх звестак. Гэты будынак знаходзіўся на вуліцы Казінца на тэрыторыі завода. Адна са сценак і абрынулася на работнікаў. Як паведамляе следчы камітэт, 63-гадовы работнік загінуў на месцы, а другі памёр па дарозе ў лякарню. Ужо працуе следча-аператыўная група разам з супрацоўнікамі МНС, экспертамі і міліцыяй. Хлопец, які забіў 2 у стаўбцах, адмовіўся ад паказанняў. Пры обшуку у Вадзіма Мілашэўскага знайшлі яшчэ і дымавыя шашкі з малатком. Следства працягваецца, следчыя збіраюцца дапытаць сваякоў. Сам 15-гадовы падлетак адмовіўся гаварыць. Следчыя разглядаюць пытанне прызначэння шэрагу экспертыз, комплексных медыка-крыміналістычных, біолага-генетычных, выбухова-тэхнічных па знойдзеных дымавых шашках ды петардах. Да трагедыі ў стаўбцах прывялі праблемы з дысцыплінай і парадкам, на думку Лукашэнкі. Ён запатрабаваў звярнуць увагу на месца масавага збору людзей, перш за ўсё дзяцей, і запатрабаваў на ўсю катушку спытацца са старшыні райвыканкама, міністра адукацыі, і запатрабаваў, каб да ягонага вяртання з Расіі ў школах навялі гэтак званую жалезную дысцыпліну. У судзе Маскоўскага раёна працягваецца працэс па справе рэдактаркі Тутбая, фігуранткі справы Белта Марыны Золатавай. Цяпер абвешчаны перапынак. Нагадаю, што спадарню Золатаву вінавацяць на падставе часткі 2 артыкулу 425 бяздзейнасць службовай асобы, санкцыя да 5 гадоў пазбаўлення волі. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. І мы працягваем размову ў студыі з кіраўніком партыі «Беларускі народны фронт» Рыгорам Кастусёвым. У першай частцы нашай размовы, падчас якой прысутнічаў і кіраўнік арт-сядзібы Алесь Снег, мы гаварылі пра тое, як рыхтуецца святкаванне Дня волі 2019. Зараз мы паговорым на больш такія палітычна-выбарчыя тэмы са спадаром Рыгорам, тым больш, што і анансавалася, што размова закране выбарчую тэматыку. Спадар Рыгор, ўсё ж такі я зразумеў, што вы прынялі рашэнне наконт свайго удзелу ў будучых выбарчых кампаніях, нават паколькі іх там 2 супадаюць фактычна па часе, то вы вызначыліся, на якую перавагу аддаеце якой? Я вылучаюся кандидатом на парламентские выборы. Чаму? Чаму? Вот это питание не такое простое и в той же час не такое, но и складанное. Ну, для тых людей, якія разумеюць ситуацию у нас в Беларуси, что як таковых выборов нема, то это зусім просто. Мы удзельнічаем у выбарчай кампаніі, каб сцвердзіць беларускаму грамадству і сусветнай супольнасці, што гэтых выбараў у Беларусі няма. А як это даказаць можна? Толькі праз удзел менавіта ў выбарчай кампаніі. Добра, зараз вы патлумачылі, чаму вырашылі пайсці на выбары, але там не ігнорыць, не байкоціць, не яшчэ там нейкія формы. Але чаму менавіта парламенцкія выбары? Вы ж ўсё ж такі экс-кандыдат у прэзідэнты. Ужо здаецца апускацца узроўнем ніжэй, ну неяк так не камільфо. Ну, я асабіста лічу, што трэба вылучаць маладых, і ў нас ёсць рашэнне з'езда партыі БНФ. Ёсць 2 прэтэндэнты ў кандыдаты, это Алексей Янукевич і Юрай Зінькович. З'езд за іх прагаласаваў, таму мяняць рашэнне з'езда можа толькі з'езд. На сёння ёсць такое рашэнне. Што будзе далей, пакажа час. Але наперадзе, як мы лічым, ёсць парламенцкая кампанія і трэба рыхтавацца да яе. Тым не менш, вот вы ж сам як і чалавек з вялікім палітычным досведам з аднаго боку, з другога боку, як экс-кандыдат у прэзідэнты. Памятаеце, які асноўны аргумент бывае там супраць кандыдату, асабліва ў прэзідэнты, калі ідзе размова, ад дэмакратычных сіл? А што яны ўмеюць? Дзе яны на якіх пасадах працавалі? Яны ўмеюць кіраваць людзьмі ці не? Вон прасядзелі ў штаны там у сваёй апазіцыі, нічога не рабілі, нічога не ведаюць і гэтак далей. За вашымі плячыма ёсць ўсё ж такі вопыт і дзяржаўнай працы. 42 гады агульнага
стажу. Ну вось, вы можете штосьці супрацьпаставіць, а я вот 42 гады кіраваў такім-то падраздзяленнем, я ўсё ведаю пра жыллёва-камунальную гаспадарку, як і весці, і гэтак і пра далей. сельскую, і пра будаўніцтва, і бізнесам займаўся некалькі год. Вот так вот, то есть адразу можете адшыць па ўсіх крытэрах Так. тых, хто будзе крытыкаваць. А вот маладыя, той же самы, да прыкладу, я не хочу нікога пакрыўдзіць, але вот калі Алексею Янукевичу дадуць вот такі закид, вот что ты себе уявляешь, ему ж нема чего отказать. Ну, разумееце, в нашай сітуацыі можна закінуць такі закид любому чалавеку, які займаецца палітыкай. Вот вы звярніце ўвагу, як паступаюць зараз улады. І цэнтральныя ўлады, і мясцовыя ўлады. Любога чалавека, які сцвердзіў сябе як палітык, або які паказаў, што ён займаецца палітычнай дзейнасцю або грамадскай дзейнасцю, яго адразу імкнуцца звольніць з працы, панізіць у пасадзе, абмежаваць яго доступ да людзей. Бо гэтыя людзі могуць уплываць на людзей, гэтыя людзі уплываюць на людзей, і вось менавіта уплыву на людзей ад таго чалавека, які займаецца палітыкай або грамадскай дзейнасцю, улады вельмі баяцца. Таму што калі чалавек працуе ў калектыве, ён абавязкова ўплывае на людзей. Такая сітуацыя была і ў мяне. Цярпелі доўга, да 2001 года, але ўсё-таки калектыў быў больш 700 чалавек, плюс гаспадарка, якая займала ўвесь Шклоўскі раён, уплыў на людзей быў аграмадны. І людзі з павагай ставіліся да мяне як да кіраўніка, і мне многа чаго ўдалося зрабіць. Бо я толькі за 3 гады вывеў прадпрыемства з апошніх месцаў на вобласці, вывеў у перадавыя па рэспубліцы. Але пасля майго сыхода то ўсё развалілася. Пасля мяне змянілася 12 дырэктароў до канца мінулага года. Палову з іх прайшлі праз суды, праз турмы, праз засідкі. Вот перад вами сядзіць чалавек, які вот просто увасабляе сабой антытэзу вялікага вот этого вядомого выразу, што незаменных людзей нема. Оказывается, вот не масса... Ведаеце, у Шклове ўжо ёсць ходзіць анекдот. Кажу, што Рыгор Кастусёў, калі звальняўся, сыходзіў з пасады, начараваў там, прыцягнуў чорную магію, і зараз это месца вось такое невязучае. А, дык вы яшчэ і чараўнік. Зразумела. Спадар Рыгор, і ўсё ж таки, вот мне падаецца даволі дзіўнай такая аргументацыя свайго ўдзелу ў выбарах. Я хочу ісці на выбары, каб паказаць, што выбараў няма. Ну, вось давайте уявім, што апазіцыя ніякім чынам у выбарах не ўдзельнічае. Не вылучае кандыдатаў, не арганізоўвае назірання. Прайшлі выбары, улады вылучылі тых людзей, каго хацелі вылучыць. Тых, каго хацелі зрабіць кандыдатамі, тыя перамаглі. І што мы можам сказаць? Што мы можам сказаць беларускаму грамадству, што мы можам сказаць сусветнай супольнасці? Што выбары прайшлі несправядліва, незаконна, з фальсіфікацыямі. У нас не будзе аргументаў. А вось менавіта праз удзел нашых людзей у выбарчай кампаніі, праз арганізацыю на гэтых участках або на гэтых акругах, дзе нашы людзі вылучаюцца, назірання, маючы на руках дакументальныя доказы вось гэтых парушэнняў, вось гэта і ёсць наша асноўная мэта. Конечно, самая галоўная мэта – это імкнуцца да перамогі. Але мы разумеем, што спіскі ўжо складзены, спіскі кандыдатаў, дакладней дэпутатаў уже зацверджаны, і тыя людзі, хто папаў у гэтыя спісы, ўжо будуць дэпутатамі. Вы памятаеце, кожную выбарчую кампанію, звычайна, многія сайты і ваш, у тым ліку, Еўрарадыё, публікуюць спіс дэпутатаў. І, звычайна, заўсёды процентаў да 100 вы попадаеце, кажуць, у кропку. Угадваеце, хто будзе дэпутатамі. Кандыдатаў спіса тады... Да. Добра, давайте вот по вашей аргументации, по черзе, там, не удзельнічаеце у выборах, все одно там улады выставить своих, прызначаць своих, а мы вот не сможем доказать сусветной супольности, что были порушения. Апозіцыя бярэ ўдзел у выбарах, улада выставіць сваіх, ўсё адно прызначыць сваіх, што вы зараз і сказалі, сказаўшы пра складзеныя спісы. Ну, вы зафіксуеце парушэнне, што вы робіце кожныя выбары, перададзіце гэта сусветнай супольнасці, што вы робіце пасля кожных выбараў і што? Ну, і мы ж бачым, што парламенты еўрапейскіх краінаў, многіх еўрапейскіх краінаў, нашу палату прадстаўнікоў да гэтай пары не прызнаюць, як легітымны орган улады. И вот это вынік. Это, во всяком разе, самое главное, что мы домагаемся справедливости. Мы домагаемся, каб кожны чалавек праз галасаванне быў пачуты.
было пачута яго меркаванне. Калі чалавек галасуе за вас, то ніхто не мае права гэты голас скрасці і аддаць гэты голас каму-то іншаму. Або калі чалавек галасуе за мяне, яго нельга аддаваць якой-то трэцяй асобе. Гэта парушэнне беларускага заканадаўства, нават існуючага беларускага заканадаўства. І вот мы доказываем гэта, показываем, і чыноўнікі ж гэта ведаюць, і беларускія ўлады гэта ведаюць, што яны нахабным чынам падманваюць беларускае насельніцтва. І самае галоўнае, што вот я памятаю гадоў 10 таму назад пры сустрэчах з людзьмі 70% беларускіх грамадзян казалі, што выбары праходзяць справядліва, чесна, без парушэнняў. А вот 30 казалі, што магчыма парушэнні ёсць. Але зараз ситуация поменялась. Вот зараз придите к людям, уже 80% людей сцвярджаюць, что да, мы ведаем, что выборы отбываются с порушениями, что голосы скрадаются, что депутатами становятся не те люди, за кого мы голосовали. И вот я еще хочу вам такой цікавую рэч сказать. Вот после апошніх парламентских выборов я вылучаўся па Шклоўскай акрузе. Вот. Я ж ведаю, як голосовали люди. И люди до меня многие идут. И идут зараз. Яны зараз ідуць не да дэпутата Гобарова па Шклоўскай акрузе, а ідуць да Рыгора Кастусёва, калі у іх ёсць праблема, калі ім трэба дапамога. Народны депутат. Народны депутат. Я вам прывяду такі прыклад. Я сачу за прыёмам дэпутата па Шклоўскай акрузе, як он прымае людзей там ці ў Шклове, ці ў Бялынічах, ці ў Круглым, ці дзе-небудзь у Александрыі. На прыём прыходзіць один раз, я памятаю, один чалавек прыйшоў. А то бывае, ніхто не ідзе. Уяўляеце? Прыехаў депутат з Мінска организовать прием, а к яму люди не пришли. Вот узровень депутатов. Проблем нема, все вырашено. Проблемов шмат проблемов. Просто люди уже разуверились у этих депутатах и ведают, что этот депутат ничего не вырашит, как и мясцовая улада. Что жыццё пагаршаецца, узровень падае, заробкаў або месца працы нема. И в таких выпадках менавіта идут до нас. Таким чынам, вот гэтая удзелу у выборах, дакладней не удзелу у выборах, якую актыўна доказываюць, вот, што яна больш спрыяльная ці больш адпаведная нашай выбарчай сістэме, нашим выборам. Там Владимир Мацкевич, Усаў, Ягораў, вот, што ігнорыць трэба выборы, вы не падтрымліваеце. Я не згоден з імі. Мы ж таким чынам показываем, што вось мы могли быть депутатами. І як вы сказали, што мы з'яўляемся народнымі депутатами, тымі людзьмі, да каго людзі ідуць за дапамогай. А гэта вялікага каштуе. А калі чалавек, які ні разу, можа быць, сам не хадзіў на выбары, або чалавек, які з'ехаў даўно за межы Беларусі і не ведае рэальнасці беларускіх, пачынае даваць парады, ну, я да такіх парадаў ставлюсь вельмі асцярожна, мякка кажучы. Вы сказалі, з аднаго боку, што спісы ўжо складзеныя будучых дэпутатаў. Тым не менш кажаце пра тое, што мы павінны змагацца за перамогу. Калі прыгадаць парламенцкія выбары 15-го года, вы думаеце, што вот так ад пачатку за год да выбараў ужо ў тых складзеных спісах было прозвішча Ганны Канапацкай, Алены Анісім, не будзем уже казаць там пра іншых прадстаўнікоў, якія таксама сябе лічаць прадстаўнікамі дэмакратычнай супольнасці, я маю на ўвазе ЛДПБ і вот партыю, патрыятычную партыю. Тым не менш, вот ужо тады былі? Можа быць, зараз у гэтых спісах ужо вы ёсць, вы ведаеце, і таму пашлі на выбор. Ведаеце, мне такое пра мяне кажуць і на мінулыя парламенцкія выбары казалі мне такое, казалі ў 12-м годзе, што я ў такіх спісах ёсць. Ну, але, вот, як бачыце, я ні разу не стаў дэпутатам. Вас у апошні момант выкрэсліваюць. Я не ведаю. Хутчэй за ўсё, што я там і не быў. Але папраўкі, зразумела, што ўлады папраўкі робяць. І то, што стала депутатам і Канапацкая, стала Анісім, ну, в якой-то ступені улады, як кажуць, папраўку на вецер робяць. І хочацца ім выглядаць перад заходнімі краінамі больш-менш прыстойна. Але гэта і ёсць вынік той нашай працы па назіранню, па арганізацыі выбарчага працэсу, па удзелу ў выбарчых кампаніях, на што і рэагуе Еўропа і еўрапейскія краіны. Мы ўсё ж такі улады заставілі хоць якім-то чынам адрэагаваць. І як вы думаеце, вот сёлета падчас гэтых выбараў, сёлета ці ў наступным годзе падчас выбараў парламенцкіх ёсць патрэба ва ўлады, каб былі прадстаўнікі вот апазіцыі ў парламенце? Ці хопіць румаса, як тут пішуць эксперты? Мне цяжка прагназаваць рашэнне ўладаў, як я бачу зараз, зараз патрэба ёсць для іх. Але ж таксама гэта неправільны падыход.
Незалежна ад таго, якія ёсць палітычныя погляды ў таго або іншага кандыдата, дэпутатам павінен быць стаць тот чалавек, за каго прагаласавалі людзі, каго падтрымалі людзі. А не то, што хто-то з чыноўнікаў вырашыў, што пойдзе Пятроў, а не пойдзе Іваноў. Хоць, можа быць, прагаласавалі за Іванова больш, чым за Пятрова. Это ненармальная з'ява. Это парушэнне, за гэта трэба людзей просто садзіць у турму. Это злачынства. І мы гэта павінны даказаць, што гэты чалавек злачынец. І вот я заўсёды бяру, для прыкладу, бяру Украіну. Я некалькі разоў бываў у якасці назіральніка в Украіне, і пакуль ва Украіне не пасадзілі некалькі старшынь камісіяў, якія дапусцілі парушэнне заканадаўства, вось гэтыя працэсы было немагчыма супыніць. Як толькі некалькі чалавек пасадзілі, ўсё, як рукой зняло. Ну, для того, каб хаця б некалькі чалавек пасадзіць, павінна быць нейкая там палітычная воля. Ну, зразумела. Будзе у нас і ў Беларусі палітычная воля. І я гавару зараз не палітычную волю палітыка Кастусёва. Ну, а можа быць і прэзідэнта якое-нибудь прозвішча будзе, але сітуацыя зменіцца. Ніхто не вечны, кажуць, пад месяцам. Сітуацыя зменіцца, але ў нас павінны будуць, нам трэба будзе мець доказы для таго, каб гэта чалавека пасадзіць. Найбольш такіх ярых парушальнікаў. Гэтыя доказы ёсць, дакументы это ўсё захоўваюцца. І чыноўнікі павінны гэта чуць, і павінны чыноўнікі гэта ведаць, што рана ці позна ён панясе пакаранне за гэту безадказнасць або за гэта злачынства. Вы зараз кажаце пра тое, што калі сітуацыя зменіцца, то ўсіх парушальнікаў і ў прынцыпе чакае ўсіх люстрацыя. Ну, як гэта назваць? Это будзе люстрацыя, але ж тэрміну даўнасці па гэтых пытаннях няма. Я падыходжу з пункту гледжання грамадзян Беларусі, з пункту гледжання заканадаўства беларускага. Парушэнне ёсць. І чалавек за гэта павінен адказваць, незалежна ад таго, якую пасаду займае. Паслухаўшы вас, усе, хто зрабіў якое-небудзь такое вот парушэнне, пра якое мы зараз кажам, будуць намагацца зрабіць усё, каб гэтыя змены як мага даўжэй не адбыліся. Змены, ў якасці якіх яны трапяць пад люстрацыю. Ну, ведаеце, конечно, складана будзе ўсіх з усімі разабрацца, але для прыкладу, як было ва ўкраіне, некалькі чалавек, і ўсе парушэнні, пра гэта ўсе парушэнні забыліся. Всё, у людзей нават у галаве сцёрлася, што-то можна парушаць, што-то можна красці галасы. Я не ведаю, як зараз будзе адбывацца вот на гэтых прэзідэнцкіх выбарах, але то, што бачыў я, як адбываўся падлік галасоў у Украіне, ну, там ніякіх парушэнняў не было. Там кожны бюлетень бачылі і сябры камісіі, і бачылі назіральнікі. І назіральнікі былі прямо побач з тым столом, дзе адбываўся падлік галасоў. Або як у Швецыі быў на апошні раз. Я прямо быў на участку, які размяшчаўся у будынку парламента, туды мяне пусцілі, я прысутнічаў прямо каля стола сядзеў, дзе адбываўся падлік галасоў. Я бачыў, як гэта ўсё адбываецца. І чаму людзі могуць рабіць так, а чаму мы не можам рабіць у Беларусі таксама так? Ну, таму што ў Беларусі свой такі арыгінальны беларускі шлях развіцця. Коротка, як вы думаеце, магчымы адзіны кандыдат на прэзідэнцкіх выбарах? Ну, вот пад словам адзіны кандыдат ёсць розныя меркаванні, і розны чалавек па-рознаму падразумявае, што такое адзіны кандыдат. Вот для вас адзіны кандыдат, вы хочаце аб'яднаць усю пазіцыю. Да. І левых, і правых. А для мяне адзіны кандыдат можа быць толькі на глебе менавіта нацыянальна-культурніцкіх каштоўнасцяў, на глебе еўрапейскай, беларускай, дэмакратычнай Беларусі. Вось, калі ёсць такі кандыдат, і ён можа стаць адзіным, я магу яго падтрымаць. Значыць, яго не будзе. Дзякуй вялікі. Не першая, не апошняя размова на палітычна-выбарчую тэму. Рыгор Кастусёў, старшыня партыі БНФ, у нас быў сёння ў эфіры. Гэта быў сумесны стрым Еўрарада і Е-прамова. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. А 16 гадзіне у нас талаковы эфір. Слухайце, глядзіце Еўрарада.